Проста неверагодна. Няма ў свеце падобных гарадоў. Ты закаханы ў фантазію. Я закаханы ў цябе. Што вы тут робіце? Тата тут па справах, і мы таксама вырашылі скарыстацца. Так, выдатна, зможам правесці час разам. Здаецца, у нас шмат чаго запланавана, але я ўпэўнены. Што? Калі не памыляюся, на працу яго натхніла жонка Каміла. Роуз была яму Я жонкай. ніколі не жаніўся з Роуз. Спадзяюся, ты будзеш больш прыязным заўтра. Я не ў такім захапленні ад іх, як ты. Ён нейкі псеўдаінтэлектуал. Больш аскомістае. За 59-й. Дымныя адценні. Кэрол і я пойдзем патанчыць. Чулі пра файнае месца? Цікавіць? Не-не. Вядома! Не хачу руйнаваць весялосць, але мне патрэбнае свежае паветра. Як позна ты учора вярнуўся? Не надта позна. Думаю, што збіраюся зноўку пайсці гэтай ноччу. І куды ўцёк Гіл? Вандруе па Парыжы. Куды Гіл ходзіць штоноч? Пацыруе, шукае ідэі. Навошта ты так прыбраўся? Я проста пісаў. Ты прыбірайся і душышся, каб пісаць? Ты ж ведаеш, у душы мне прыемней думаць. Ловячы пазітыўныя іоны адтуль. Я наняў дэтэктыва, каб прасачыць за І ім. што ў выніку? Не ведаю. Агенцтва кажа, што дэтэктыў знік. Я ў дужа заблытанай сітуацыі.